Гэта радыё «Свабода». Радыё «Свабода» слухаюць ва ўсім свеце. Кожны дзень падзеі і галасы свету і Беларусі. Сёння ў праграме «Пражскі акцэнт». Чаму некаторыя лічаць часы Брежнева золотым векам? На гэтай ды іншай тэмы разважаюць шэф-рэдактар нашай Нівы Андрэй Дэнько, блогер і эканаміст Дмітрый Фаёнат і аглядальнікі «Свабоды» Валер Карбалевіч і Юрый Дракахрост. І перадача «Званочкі» Яна Максімюка. Тэма «Москвічы ў Менску». Адразу пасля навінаў. У Менску 22 гадзіны ў праскай студыі навінаў Франак Вячорка. Сёння ў свеце. Нямецкі пэн-цэнтр уганараваў Ірыну Халіп прэміяй Германа Кестена. Цытую, за яе барацьбу за прасоўванне дэмакратыі і свабоды слова. Канец цытаты. Ірына Халіп знаходзіцца пад хатнім арыштам у Менску і не змагла прысутнічаць 11 лістапада на цырымоніі, якая адбылася ў Дармштаце ў Нямецчыне.